Прамяні сонца і зянне душы застылі ў фарбах. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь праходзіць выстава «Святло ў далонях». Маштабны праект «Маляўнічы бенефіс» Мацвея Басава да яго 75-годдзя. Карціны аўтара пакарылі больш за дзясятак краін, ад Аўстраліі да Канады. Увазе сталічнага гледача прадстаўлены творчы летапіс даўжынёй амаль у 50 гадоў. У рэтраспектыўную калекцыю ўвайшла і рэдкая графічная серыя. 12 аркушаў дэманструюць кантрасны бок тэхнікі аўтара з геаметрычнымі і выразнымі вобразамі. Гэтыя работы адносяцца ўмоўна да ранняга перыяду творчасці мастака. Экспануецца і адно з яго першых жывапісных палотнаў. Гэта партрэт роднай бабулі, створаны ў 18 гадоў. Але талент Мацвея Басава заўважылі значна раней. Я благодарен Каткову Сергею Петровичу. Знаете, как было? Было так. Мне было лет 10. В Национальном художественном музее здесь открывалась детская выставка творчества детей разных студий. И Сергей Петрович выставил в холле меня 26 моих портретов бабушки. Это было что-то, шок был тогда. Сваю непаўторную выяўленчую мову Мацвей Басаў называе жывапісам мігценнем. У далікатных каляровых пералівах і тэкстурных мазках знайшлі адлюстраванне самыя розныя тэмы. Асаблівае месца займаюць рэлігійныя матывы. Аўтар не стварае ілюстрацыі да пэўных сюжэтаў. Тут галоўную ролю адыгрывае сімвалізм. Шматгранна ўвасобілася і любоў у карцінах мастака. Гэта і напоўненае пачуццямі пары, і цяпло ўнутры сям'і, і захапленне прыродай радзімы. Мы ездим на этюды, жалко не поместились они у нас, большую часть, несколько выставили. Очень люблю вот этот период мой. Он до сегодняшнего дня во мне. Мы едем, пишем, но мы не копируем натуру, с моим другом ездим, а делаем свое ощущение от натуры. Это очень важно. Дапоўнілі юбілейны праект і творчыя эксперыменты майстра. Сярод такіх, напрыклад, нацюрморты, дзе можна ўбачыць новыя падыходы да кампазіцыі або працы з фактурай. Яднаючым элементам для ўсіх карцін Мацвея Басава па-ранейшаму застаецца святло.